Прывітанне, мае шаноўныя. У мінулы раз мы скончылі на тым, што павінны былі дапамагчы нашай маці. Мы прайшлі вось усе гэтыя домікі. Скончылі мы вось на хіба што гэта банк, наколькі я памятаю. Там яшчэ на той малой вуліцы яшчэ 3 дамы ёсць. І я па-за відэа пачыніў усё, направіў усю адзежу і гэтак далей. На бягучы момант я лічу, што нам трэба пачаць ужо наступную серыю. Паехалі. Так, па-першае, мне трэба будзе зрабіць наступнае. У мяне даволі шмат гэтых каструлек, памятаеце, яны наўпрост у мяне... Мне яны трапляліся даволі часта, трэба... О, гэта занадта. І вось гэта мне таксама не патрэбна. Паколькі мы будзем хадзіць тут ўсё ж недалёка, то каструлю мы гэту скінем. Так, это потым будзем рабіць, назапасіць сабе гэтую ваду, то магчыма, яно тут і нам і спатрэбіцца. А пакуль што нам гэта ўсё не трэба. Гэта ад ваўкоў нам спатрэбіцца, калі што, гэта скінуць, бо 2 кілаграмы з сабою таскаць не трэба. Вось так, каб мы не забыліся, што ў нас тут каністра з палівам стаіць. Так, гэта што? Гэта нам все трэба, гэта мы потым зробім. Дарэчы, можна будзе вось так зараз зрабіць. Усё аддаць, бо яно нам не патрэбнае. Так, тканіна. Вот это мы так, вот гэтае мы таксама скінем. Тканіны я з сабой не нашу зашмат. Гэта толькі каб направіць адзежу, калі на нас нехто нападзе. Так, гэта адбіцца па ежы. У нас трошачкі ёсць, гэта можна будзе запарыць. О, трэба было ж яшчэ штаны направіць. Нешта я забыўся, зараз усё зробім. Так, антысептык, антыбіётык. Патрэбна з сабой таскаць. 10 генах, ну гэта мы потым зробім. Так. Забыўся, прабачце. Зараз мы зробім наступнае. Мы берем нашу адзежу, штаны Маккензі, направляем. Один раз і яшчэ раз. Усё добра, сотка. Яны даюць толькі 1 градус. Гэта вельмі мала. Вы нават не уяўляеце сабе, як мала. Добра. Направілі, дык направілі 2 тканіны. Не ный. Зараз мы нешта сабе знал. У нас нічога і няма, правда ж? Тут пішкі нейкія сохнуць. Скуры. Чакайце, сколькі ім яшчэ? 41, ну паслязаўтра яны будуць. Зараз што мы робім? Па-першае, мы ідзем вось па гэтай вуліцы, мы пойдзем на ферму. На ферме, магчыма, будуць нашы нейкія прылады. Мне больш за ўсё зараз цікава знайсці лом. Лом, які нам дапаможа паўскрываць усе багажнікі машынаў, якія тут стаяць на гэтай вуліцы. Вось. Пасля гэтага мы нармалёва так залутаемся і пойдзем далей высвятляць усё, што маецца на гэтай лакацыі. О! Зрада. Я залишила, як обіцяла, я чекаю на тебе, як ти просив. Де ти тут сидіти? Стає все холодніше, за дверима не біля пошти, якнайшвидше, і давай вже покинемо це місто. Якщо тебе не буде, я покину його сама. О! Цікаво. Ніяка дівчина. Ваўкі выюць, гэта яны азначаюць тое, што яны недалёка. Па-першае, ад нас, і яны нас чуюць. Вось такім вось чынам я гэта робіць у гэтай гульні. Такая вось механіка. Это я кажу вам для паразумення балансу. Ну, калі гэта спатрэбіцца, то мы гэта выкарыстаем. Так, ён там быў, праўда ж. Так, у нас яшчэ, калі не памыляюся, у нас там лёталі, памятаеце? У нас там лёталі крумкачы. Все ж таки інструментаў там нема. Таму мы потым туды пойдзем. Адзінае, толькі трэба глядзець гэтых ваўкоў, каб на нас не напалі, бо яны там былі.
Калі што, адбіцца ад ваўка у нас ёсць пісталет сігнальны, правда ж? Які кідаецца ракетамі гэтымі асвятляльнымі. Того, калі што, то мы адаб'емся. А яшчэ можна трошки перазімаваць, перазімаваць вось у такіх вось машынах, якія стаяць на ўзбочыне. Адзіна мне толькі не падабаецца. Так. Собака, вы тут. Мне не падабаецца тое, што мне не трапляецца адзежа ўвогуле, разумееце? Зусім мала. Нават я б казаў, што не трапляецца ўсё ж такі. Пляшка вады, няхай будзе. Нешта ёсць тут. Добра, чаёчак. Гарбатка гэтая, яна прыдасца. Дарэчы, мне спадабалася, я калісьці... Каніна, добра. Калісьці глядзеў відэа пра тое, як правільна казаць чай ці гарбата на беларускай мове. Аказваецца, што гэта можа быць наўпрост розныя рэчы. Разумееце, калі яна зроблена не з нейкіх зёлак запару. Вось гэта вось падарунак лёсу. Зараз вы ўсё зразумееце. Добра. Глядзіце, вось гэтая штука, яна важыць паўкіло, калі не памыляюся, але дае аж на 750 калорыяў. Будзем есці зараз. Адзінае, у мяне пакуль што няма гэтай адкрывачкі, то я губляю трошки гэтых рэчаў, але насамрэч пакуль што па сюжэтцы яно так сабе. Папіць. Згушчанае малако, а пасля рыбку. Разумееце, гэта смачна. Я так жыцці сваім. Гэта спатрэбіцца, бо гэта на вогнішча прыдатнае. Ну, што я паперу гэтую збіраю, я не разумею. Камін. У каміне нічога няма. Можа быць, нягледзячы на тое, што яны парваныя. У нас няма. Тут таксама, слухайце, бывае. Бачце? Газіроўку знайшлі. А газіроўка? Гэта каштоўная рэч. Бо яна, як памятаеце, аднаўляе нам не толькі смагу, але яшчэ і голад. Няхай будзе. Мала, але ўсё. О! Ну, жылетка, ведаце, гэта такое сабе, але ўсё ж такі лепш, чым нічога. Забіраем усю воду. Паперы не збіраем, у нас паперы хапае, трэба будзе, дарэчы, зрабіць яе зараз. Так, зрабіць зараз яе гэтую распалівач. Каб можна было. Кнігу бяром, газету не бяром, красоўкі бяром. Яны, калі што, красоўкі нам дадуць скуру, сухую скуру, калі мы іх разберам усё. Другого паверху няма, ніякага няма, ўсё нічога. Можна выходзіць адсюль, кніжку ўзяць. Тут таксама нічога няма. Палічка пустая. Так. Давайте зробім наступнае. Па-першае, паперу разберем. Малёва яшчэ паўдня наперадзе ў нас. Вось, таму мы да гэтай фермы дойдзем спакойна. Адзінае там толькі мне не падабаецца тое, што там заўсёды ваўкі ашываюцца. Так, па-другое. У нас запалак даволі шмат трэба было пакінуць у сівой маці. Сюды хадзі гэта вось так. Вось так і вось так. Хаця б трошачкі, але ўсё ж такі цяплейшае будзе. Гэта мы разбіраем на тканіну. Калі не памыляюся, красоўкі будуць разбірацца 1,5 гадзіны, правда ж? Так, гэта у нас ваўняныя, ага.
разобрать. Бо у нас есть уже волняные. Так, гэта ж таксама. Спартыўная... Так, гэта спартыўная. Альпінісцкія. Гэта насамрэч лепшае. Альпінісцкія называюцца. Тыя, якія даюць там 1,5. Так, колькі цябе разабраць? О, гадзіна 15. Шчыра кажучы, я б іх кінуў, бо яны колькі важаць? Паўкілаграм? Не, няхай ляжаць, няхай будуць. Паўкіло гэта нам не пашкодзіць. Я чамусьці лічу, што яны больш за кілаграм важаць. Нічога. Газ, тут і всё. Гэта не павінна быць адкрытае, так і ёсць. Добра, шыпшыны мы пазбіраем, а вось глядзіце, у нас тут яшчэ ёсць рэйша. Гэтыя грыбы. Яны нам патрэбныя для таго, калі ў нас не будзе... Там вырашыўся? Ці мне падалося? Калі у нас не будзе доступу да антыбіётыкаў. Зараз мы знайшлі, яны ў нас у кішэні ляжаць. У кішэні ляжаць антыбіётыкі, цэлая баначка. Маленечкі такі слойк. Вось. Але ўсё ж такі сітуацыі бываюць розныя, вы самі разумееце, правда ж? І калі што, то можна гэтымі грыбамі іх запарыць, па-першае, у кіпні і зрабіць сабе трохі антыбіётыкаў. То бок вось гэтыя два грыбы, ну, яны акурат дзеля гэтага і бяруцца, каб можна было ўзяць на 1-2 кубкі рэйшавай гарбаты. Так, вось яна, гэтая ферма. Сонечны дзень, як прыемна, паглядзіце, а? Нягледзячы на то, што мадэлі што хмызоў, што дрэваў, яны выглядаюць так даволі смутна, але насамрэч, калі гуляць і не трындзець... О, два сябра ходзілі, паглядзіце на іх, і яны мне перашкаджаюць насамрэч. Бо ім там, як гэта, гаспадарчы блок. А не, вон шэры гаспадарчы блок, там проста сарай. О, бачыце, тут мох расце. Вось гэта проста незаменная рэч, калі вас пакусаюць. Все гэта трэба сабраць і зрабіць павязку з іх. Супер, проста супер. Гэта вельмі каштоўна. Так, тут у нас трошкі ёсць рагозу ці не. Дарэчы, я пацікавіўся пра тое, ці гэта камыш ці не камыш. Па-першае, не камыш, таму што чарот павінен быць, правда ж? А па-другое, гэта не чарот. Таму што гэта называецца рагоз. Чарот непрыдатны для спажывання. Бо ў яго няма макіны такой, якая маецца. Так, а вон там зайкі бегаюць, добра. Мне падавалася, тут таксама быў з левага боку. Алені тут былі, глядзіш ты. А, добра. Мне ж падавалася, што яшчэ быў адзін волк. Ну, потым сходзім. Налево ўсё роўна мы сходзім туды вось туды вось. Таму што там, па-першае, пераход на іншую лакацыю будзе, а па-другое, там павінна быць бярозавая кара, як я вам казаў, найкаштоўнейшая рэч у гэтай гульні. Так, на ўсялякі выпадак яшчэ зберем рэйшу, каб у нас было як на меней на 2 кубкі. Маглі запарыць сабе і зрабіць гэтай гарбаты. Вось, а па-другое, трэба зараз будзе аблутаць гаспадарчую пастройку, пабудову шэрую, і заадно непасрэдна дом фермера, хату фермера. Аллеры тут, глядзіце, колькі ўсё. О, адзі сюды. Зноўку паўтаруся, вось гэтая рэч, яна вельмі карысна, таму што ваўкі часам нападаюць. Да гэтага яшчэ дадайце то, што ёсць медведзі. Ужо галодны. Дадайце, што ёсць медведзі, якія нармалёва так цябе драпаюць.
Не абы-як, ні нават не як ваўкі. Вось, ну, карацей, можа быць цяжка. І вось гэтыя павязкі, якія можна зрабіць з дапамогай гэтага моху, Truck яны seems to be dead. Engine won't even turn. вельмі карысная заява. Так. I need to drop something. Не ный. Нічога табе не трэба кідаць. Наколькі я памятаю, ён павінен быць закрыты, так? Бачыце, трэба знайсці ключ. Трэба знайсці ключ. А дзе ён быў? Недзе тут недалёка. Ці то на целе? Я яго магу знайсці тут недалёка. Ці то ён будзе недзе проста прыхаваны. Чапкі, палічкі нейкія. Гэта, калі што, я памятаю з выжывача. Магчыма... Ой, колькі трусікаў тут бегае? 5 штук ажно. І гэта кепска, бо, магчыма, у сюжэтцы трошкі інакш. Damn. Добра. Just like the truck. Магчыма... Жрай кагосьці, паскуда такая. Дзе он? Ён тут. А мне ўсё роўно трэба залутацца тут. Holy shit. Собака якая, паглядзіце. Could end up being useful. Ваўняныя добра шкарпеты знайшлі. На жаль, у яго не было ключа. Гэта капкан матросіка. Яшчэ адзін топор, але мне топор патрэбен, людзі, добра, дзе? Дзе хоць што-небудзь больш карыснае? Топор у мяне ёсць. Keep the lamp burning. Кішкі мы знайшлі. На верстаку, калі што, можна рабіць розныя рэчы, у тым ліку лук. Так, я не задаволены. Я не задаволены гэтым трекам, таму што мы не знайшлі інструмент, на які я спадзяваўся. Трэба будзе зайсці вось у той сарай яшчэ. Зараз паспрабуем тут паглядзець, дзе ёсць кара бярозавая яшчэ. А вось ён, гэты воўк. Вось чаму я памятаю, што ён тут у левым баку маецца. Таму што яго напужаеш, і ён сюды перабягае. Так. Ці тут будзе нейкая бярозавая кара, ці нешта падобнае. Ой, наслядзілі жывёлы ўжо. Палкі падбіраем, бо для сівой маці яны патрэбныя. Так.
Ветер поднялся, нам довольно холодно стало. Там уже пераход. Ну, то бок нам трэба будзе кінуць гэты трос уніз. І менавіта там, мне падаецца, і будзе ўжо бярозавая кара. Тут яе няма на версі. Ветер нормалёвы падняўся, слухайце. Сапсавалася на дворы. Бачыце, воблакі як ляцяць. Вон там у нас і бярозавая кара, і лось, і ўсё на свеце. Бачыце, вон там яшчэ трос ёсць, то бок адсюль трэба толькі спусціцца на той парапет. Высока, курва. Высока. Так, што я зараз прапаную? Я прапаную падысці назад па гаспадарчую забудову гэтай. Я ж не магу назваць яе хацінай, правда? І нам трэба будзе распаліць вогнішча, пагрэцца троху. Зрабіць гарбаткі троху. Калі што, прыйдзецца перакусіць рагозам, які ў нас маецца. Можа зайку ўзяць залатаць. Слухайце, а гэта думка, нармалёвая думка. Узяць зайку сабе. I'm not sure I can carry much more. Так, не ной мне. Чамусьці у нас уже перавес. Пайшлі, залатаем зайку, павезем трохі мяса. А потым будзем вяртацца да сівой маці. Да сівой маці, бо я не ўпэўнены, што нам варта ісці будзе ажно да... Там маецца, калі што, вагончыкі. Не чыгуначныя, а вагончык, у якіх звычайныя працоўныя жывуць. Такія тыпу будаўляныя працоўныя. Can't feel my feet. А, ён з зайкамі бегае, добра. Бо калі воўк так гаў-гаў робіць, то гэта азначае, што ён бачыць ахвяру. І гэтай ахвярай можаце быць і вы таксама. Так што будьце уважлівы. Так, книжки. Задрал я грызти. Идем в инвентарь, находим зайку, забираем это мясо. Сколько у нас воды? О, 4 литра хватит с запасом. 36 хвилин должно. Нехай буде.
Дзіўна, што з'еўшы кілаграм мяса. Боже, дык ён яшчэ і аленя заваліў. Бляха, і не ўзяць, слухайце. Вон там ён аленя гэтага грызе. Так, гатаваць. Кава ці травяны чай? Давайте-ка травяны чай. Поп'ем гарбаты. Поп'ем гарбаты. Добра, нешта дадалося, слухайце. Угу. Стих у нас. Ветер. Ведаеце што? Я зараз сабе скуру адбяру вось у гэтага хлопца. Слышь, отсюль. Это, калі што, такі вось лайфхак. Добра. Зараз мы зробім вось так вось. Ну, бляха, ну дзе гэта? Вот так. Пакуль мы тут будзем яму скуру здымаць. Вот собака. Пакуль будзем скуру здымаць, каб не замерзлі. У смерць. Бо адзежы у нас мало, а ўжо вечарае, правда ж? Давай. Каб зняць з яго скуру, мне патрэбна будзе часу. Так, гэта гадзіна. Давай-ка гэта мы кінем, нам больш не патрэбна. Гэта мы схаваем, гэта таксама не патрэбна. О, слухайце, ён нават не паспеў яго з'есці. Гэта вельмі нам пашанцавала. Зараз мы тут. Ну, давай. Зараз мы тут наготуем сабе мясо. 32 хвилины, 56. Не хочу, вось так. Колькі я памятаю, там нормалёва так мясо яшчэ. Зараз мы его разберем. Так. Где кромкачая русь? Над нами? Над нами. А перья есть? Еще нема. Так, добре. У нас 47 хвилинов. Супер. Просто. Еще ж. Бля, не. Ён нам зараз згасіць наше вогнище. Ён зараз згасіць наше вогнище. 3 хвилинки. Поесть треба. Калі там что застанецца, гэта все застанецца. Так, 2 гадзінкі, добра. Давайте еще раз поспробуем, магчыма вогнище яшчэ застанецца, і мы приготуем все ж таки. Так, о, добра. Яшчэ ўсё маецца. 2. Давайте 2600, чаму не? Там колькі у нас? Гадзіна ж, правда? 2. Ну, о! Супер. Пакуль приготуем, там мясо уже будет готовое.
Так, у нас есть скура, у нас есть вантробы, правда ж? Давай, поп'ємо трохи. Так, была б хата открытая, мы б туди занесли гэта все. Так. Двадцать 35. Так. Вот так, давайте. Магчыма, удастся яшчэ факел з этого взять, каб бяспечна дайсці дадому на сівой маці. Так, вот так, вот так. Взять. О. Мы так далеко не уйдем, не пойдем. Вот з гэтым яшчэ можна будзе дайсці неяк. Так, каб не вяртацца, мне б яшчэ зайсці вось у тыя сараі. Памятаеце, аб якіх я вам казаў спачатку? Это слуп. Ну, калі што, факел ёсць, адаб'емся. Ад тых ваўкоў, якія там побач валэндаліся. Так, ідзем далей. Чаму ён нас атакаваў? Магчыма, хтось запытаецца. Да чаму што мы нясем зараз з сабою ежу? Памятаеце гэтыя 3 кавалкі, а то і 4 кавалкі мяса? Гэта першае, а па-другое скуру. Усё гэта ваняе, смярдзіць. Яны, ваўкі я маю на ўвазе, яны на гэтыя рэагуюць. А яшчэ дадайце да гэтага трусіка. Так, валера ясная, нічога нема. Слухайце, вось гэта пападос. Нічога нема. Увогуле. Ну что? Где? Тікай отсюда. Где ты яшчэ? Он там за домом был, правда ж? За сараем гэтым. Иди отсюда. Собака шаленая. Все, у нас уже, слухайте, факел ледь-ледь жыве. Трэба адсюль хутчэй бегчы. У нас яшчэ другі ёсць, я памятаю пра гэта, але ўсё роўна. Яно таго не варта.
злева зноўку нешта рачыць. Так, трэба хавацца. Трэба хавацца, здаваць усё, што мы маем. Сюды. Перакінуць усё, гэта ўсё, і таксама гэта. Вугаль адзін я б пакінуў на ўсялякі выпадак. Так, трэба ўзяць... Я ўжо не памятаю, дзе я там што кідаў. Вось тут нам трэба скінуць усе нашыя скуры. Гэта высушаныя, а гэта не высушаныя. Сюды. Гэта не. І так, добра. Ага. Трэба вось з гэтым хлопцам яшчэ скончыць было, памятаеце, ён у нас маецца. Гатова. Так, і мяса. Мяса лепш пакінуць за ўсё звонку. На марозе. Там яно... Там яно не порціцца так хутка. Добра, так. Хуценька ўжо у нас будзе... Шапка. Мы ўсё ж такі дойдзем да гэтай шапкі. Так, гэта у нас разабраць. Все падрыхтаваць. Так, гэта падрыхтавалі. Трэба запалкі скінуць з такой колькасці. Нам яны не патрэбны з сабой заўсёды. А яны трохі важаць. Вось гэта разабраць. Вады трохі менш. Тут ніяк не зрабіць, праўда ж? Бачыце, тут я забыўся. У мяне тут яшчэ 2 каструлі. Так. Вокны, ось сюды, добра. Трэба скінуць ваду. Так, вось так, няхай будзе. Што нам яшчэ вось гэтыя сабраць? Так, добра. Тут маецца, ўсё. Так, трэба ў шафу будзе паскідваць усё. Я ж сюды кідаў, правда? Не сюды. Куды я кідаў? Прыгадайце, калі ласачка. Давайте лепш сюды. Па-першае, вось гэта трэба скінуць, правда? Это мы зараз прыгатуем. Потым вось гэтыя запалкі трэба скінуць. Бо 12... Не, нават 20 вось гэтых папяровых пардонных мне хопіць. Вось гэта мне таксама не трэба. І гэта мне не трэба пакуль што. Так, гэта мы разберем, гэта не трэба. Магчыма, няхай будзе адное. Так, гарбата заўсёды прыдасца. Неяк так. Па-другое, нам зараз трэба паразбіраць вось гэтае. Так, і шкарпэткі таксама. Красоўкі сюды ж. Так, як там наша стаміна трохі маецца яшчэ, добра. І зараз трэба направіць. Чамусьці у нас 65. О, 98. Ужо значна лепш, правда ж? Я не хачу гэта рамантаваць, таму што гэтая жылетка, яна безнадзейная насамрэч. Як і вось гэтая сарочка.
Іх бессэнсоўна. 0,6. Адрамантуем. Павінна быць адзін, наколькі я памятаю, у Маккензі. Але, конечно, калі мы боты зробім... 0,9. Добра, ужо лепш. Так, мы идем наверх. Мы пойдем класться спать зараз. И... Пойдем класться спать, по-перше, а по-другое... 4, 5, 6, нехай будем. А по-другое, треба зараз придумляти, куди нам ще йти. Угу. Супер. Ось сюди ми скинули хіба що, правда? Не сюди, слухайте. Мы у холодильник скинули. Боже, что я люблю? У нас же ж вся ежа. И она ж мається у холодильнику. И не только ежа. Насколько я памятаю, так и есть. Забрать все, забрать все. Так, добре. Холодильник мы покидаем пока что. Перенесем сюда и все гэтае. Гэта мы зараз зробім і все. Вось гэта мы зараз скинем толькі частку. Все астатняе зробім зараз сабе. Нехай гэта тут будзе. Так, гэта лишнее сюды. Это все патрэбнае для мяне застаецца. Тут нема лишнего, тут есть лишнее. Перенесцісь вось гэтае і, ну, гэта нехай будзе. Усё. Так. Па-першае, пайсці узяць кусок ежы, каб у нас яшчэ быў, колькі гэта ўжо трэці дзень, правда ж? Таму нам трэба быць сытымі яшчэ гэты дзень, каб у нас дадалося 5 кілаграмаў да пераносу. Зноўку гэта ж механіка, 3 дні запар мы сытыя і не патрабуем спатольваць смагу, то все будзе. Так, о задачах. Ці у нас толькі маці ёсць. Маці. Основа зловіць трусика капканом. Чай рыш, антисептычка, понятно, чай шипшины. І што у нас тут яшчэ? Скрынка номер 7. У церквы. До церквы зараз пойдзем. Вось куды мы пойдем. Вось куды мы пойдем. Мы пойдем до церквы. Так, перед тым як выйсці, я хацеў бы зрабіць павязкі. Я хацеў бы зрабіць рэйшы. Так, гэта нам сюды. Колькі у нас 2 пакуль што магчыма зрабіць. Ну, хоць сколькі. Все равно гэта лепш, чым нічога. Тое самае з рэйшай. Акуратна 2 кубкі. Больш нам не трэба. Шипшина на 3 кубкі. І гэта з палак. З галінак гэтых нам галінкі патрэбны. Так, усё, што залишаецца. Ну, того, то, што занадта ўжо много нам не патрэбна. Так, вяртаемся сюды. І мы ідзем да церквы. Да церквы ў такім выпадку. Калі я добра памятаю, яна з правага боку. Птушкі пеюць. А што гэта такое? Ну, і такое бывае. Все ж таки моц гульні не ў яе графічных здольнасцях. Так, у мяне толькі адзін камень, няхай будзе і другі. Трэба будзе неяк прагуляцца яшчэ вось па гэтай рацэ, пазбіраць рагозу. Бо у нас мала. У нас 4...
Не помиляюся ж, правда, ж 4. Тільки 4. Гэтага недастаткова, каб выжываць. Хаця б 10 трэба носіць з сабою. На усялякі выпадак. Бо ўсё магчыма. Так, мы добра да цэрквы, там некая схованка ёсць. О, яшчэ ж трэба на паліўную станцыю схадзіць. Вось яно што. Я забыўся зусім пра паліўную станцыю. Курва, скуль вас столькі тут, а? Я ж усё скінуў, правда? У мяне я не смярджу, як свіня гэтымі патрахамі. Так. Там наперадзе няма нікога, так? У нас ёсць... Гэтую машину мы спокойно можем облутать, правда ж не? Да и тую магчыма таксама, яна даволі далёка ад гэтых сабаку. Ой, нешта зусім палуту у нас мало ўсё, слухайце. Чому я помиляюсь, но внешне мне подказывает, что там так само на узгорку в этом был вагончик будовничий. Ключей нема. Ключей нема, в причепі так само нічого нема у багажнику. Давайте ще эту машину поглядим. Хотя в любом выпадку нечто у машинах зовсім немало то. Да, другая. Гэта калі што факелы гэтыя, якія яны гараць ва любых умовах надвор'я. Што там ззаду ёсць там? Яшчэ і трэцяя. Вось, ды пры гэтым адпужваюць ваўкоў. Так. Тут было звычайна тканіны шмат. Газіроўка, гэта добра. Шапка яшчэ мне знайшлася. Тканіны яшчэ кавалак. По цэнтру дошка, гэта не патрэбна. Кніга прыдасца. Это таксама не горшае, што можа быць. Нехта вогнішча распальваў акурат у цэрквы. Цікава. Газеты не, кніжка так. Зноўку шашка. Паліва для распальвача. Так. Вады троху. О, што тут у нас? Дарагія парафіяне, з цяжкім сэрцам звяртаюся да вас, каб павядоміць, што епархія ухваліла вырашэнне перакінуць мяне, адсунуць мяне ад кіраўніцтва парафіі Святого Христофора праз адсутнасць дзейнасці. Хочу вас тут пераканаць. Це стосується і урок флотині. Прийміть моє вибачення, то нехай вас береже Бог, отець Френсіс Магіл. Ну, такое. Ось кинув усіх своїх. Увесь приход свій скинув. Ось розумієте? Откуда така? Ось святери усі такі. Картонна коробка. Кордону трохи тут навалили. Усьо. Так, треба... Схованку-то знайсці. Ми ж повідомленню.
Так, у нататках знайшлі нейкія чиїсці нататкі? Ну, зараз будзем шукаць, дзе гэта. Карыснае рэчыва тут схаванае, прыхаванае. Бервяно, вось такое адчуванне, нібы каля бервяна. Зайцы нешта валандаюцца, шастаюць туды-сюды. А вось яно. Aha! Here it is. Lamp fuel. Could be useful. ИРП. У нас ёсць ИРП. Як вам? Гэта вельмі карысна. Так, волки ўсё ж там вошкаюцца на тым месцы. Пойдзем тут. Каля камлёў. Это што, туман надыходзіць, і што? Нешта і сонейка так кепска бачна. І гарызонт знікае. Может, нешта карысна будзе, не? Пусто, пусто, пусто. Ну, і без лому нічога тут не палутаеш ужо. А ніякага лому пакуль што нідзе няма. Так, в такім выпадку... Колькі у нас тут? Середзіна дня. Ну, яшчэ паспеем, калі што. А колькі вагі ў мяне? Супер. Па-першае, у нас ужо ёсць бонус плюс 5 кілаграм. А па-другое, у нас ужо... У нас яшчэ, прабачце, ёсць паўдні. Пойдзем адразу праз Мілтан на заправку, на палёвую станцыю. Вось. І там таксама магчыма знайсці інструменты, бо ў касцёле гэтым дакладна інструментаў ніколі не было. Магчыма, толькі там было нешта на кшталт. Я ўжо не памятаю. А ніколі нічога не было. Вось, насамрэч, максімум, што было, гэта факелы сігнальныя, вось гэтыя. Гэта нам патрэбнае. 2 павязкі, гэта мала. Я памятаю, што калі першы раз праходзіў гэтую гульню, 5 было самае то. Было і адчуванне бяспекі адразу, таму што насамрэч бывала ўсялякае. Потым зробім сабе яшчэ павязак. А тут мы зараз пройдзем каля дому сівой маці, паскідваем нашыя дровы, якія мы пазбіралі. Так, ось сюди, так, ось гэта ўсё сюды. Добра. Гэтую гадасць трэба скінуць. Каб нам не перашкаджала. Усё, калі што, праз увесь Мілтан ажно да заправкі, да паліўнай станцыі. Зараз пойдзем. Бачце, без ветру мы бяжым амаль што. Не тое, каб ідзем, а бяжым. Ну, супер. Адчуваем сябе добра, сыта, задаволеным. Таму ўсё так вось худзенька. На бягучы момант галоўнае знайсці лом. Лом нам вельмі патрэбен, каб адкрываць усе гэтыя замкнёныя скрыні, багажнікі аўтамабіляў. Там яшчэ ў нас, памятаецца, была не скрыня, а як яго... Ну, не скарб. Гэта ж не скарб, сундук, карацей.
Зачыненая скрыня ў сваёй маці была, там, магчыма, нейкая адзежа. Ну, у старых заўсёды ж так. Адзежа яна прыхаваная. Вось, а заўтра, калі мы прачнемся, то заўтра ўжо у нас будзе магчымасць стварыць... А, слухайце, там жа яшчэ турыстычная база. Вось, мы ўсё адначасова зробім і залутаем і паліўную станцыю, бо ваўкоў няма ні тут, ні там. Толькі я гэта сказаў, як гэтая паскуда ўжо заела аленя. Застрелю. Восемь килограмм. О. 3 гадзіны на вуліцы знаходзіцца. Маць моя жанчына. Ну я нават не ведаю, халера бляха і касцёр не распаліць. Ой. На заправцы, калі я добра памятаю, там было дзе прыгатаваць. Трэба не забыцца, што у нас тут алень ляжыць. Павярнуцца да яго, каб зняць скуру на боты. У нагавіцы у нас уже ёсць скура. А вось... Што вугаль? Не, гэта камень. Ось ізноў няма лому і не маю магчымасці адчыніць гэты багажнік. Цудоўная музыка, калі што ў гульні. Гэта факт. Так. О! А я забыўся, што па сюжэту тут хлопец. Well, another stranger. Так, Have you сапраўды. escaped the town? Escape the town? No, I just arrived. Not a refugee from the highways, then. You look weary, traveler. Come, warm yourself by the fire. Я вже готую їжу. Ти не заважив? I'm nobody. But you can call me Methuselah. I'm here to witness the passing of an age. What do you mean, the passing? Don't you see the signs? Ну, гэта зразумела. Для мяне цікавіць вось гэтая дзяўчына. I'm looking for my friend. She was with me when my plane crashed. But it looks like she must have made it out alive. Have you seen anyone pass by here? Many people have passed. All have gone into the town. I haven't seen any come back. You seem oddly familiar, old man. Is that right? Yeah. And this whole place feels strange and empty. The quakes changed everything here years ago. Great Bear's back was broken, and it's been laid low ever since. Then what are you still doing here? Aren't we here to witness an apocalypse of an apocalypse, you and I? No one thought the world would end this way, but how could they not have seen it? It's probably just the storm. Power failure. I'm sure everything will be back to normal in a few days. I'm not sure anything will ever be back to normal. What is this town? I don't recall seeing it on any maps. This is Milton. Paradise Lost. Гэта я ведаю, It's што a гэта town of Мілтон. the old Сваёй world, маці распавяла. discarded, left behind,
you won't find much hope. I need to find my friend. I'm not sure you'll find any friends here. Магчыма, ты правы. Any idea why all the cars are stalled and left behind? They all stopped running. People abandoned them. Nothing but metal coffins now. You always this cheerful? My heart weeps for you, stranger. My days are nearly finished. But you'll have to live with what remains. І все. Go safely, and good luck to you. I Дякую, hope тобі you так find само. what you're looking for. Як там наше м'ясо? О, 17 хвилинов. Супер. Палка-копалка нейка. О, солоденького трошку. Jeszcze персики. Ой, обожаю персики. Jeszcze трошки воды. Это заўсёды придастся. Воу, соленые крекеры, боже ж мой. Вы нават не ведаеце, якая гэта каштоўнасць у ўжывачы. Калі знаходзіш салёны крекер. Бо ён важыць мінімум, калорый максімум. Адзінае толькі паспявай ваду хляптаці. Тут на сцене нічога. Тут таксама нічога. Персики, корм для... О, жухна, колькі ўсяго. Гаспадар, вы, конечно, прабачце, што я вось тут вось так вось. 2 хвілінкі яшчэ засталося. Вось, але, ну, гэта не мне, гэта для маці. Я не для сябе ўсё гэта. Гэта мы ёй пакінем. Боже, і газіроўкі-то сколькі. Там ёсць увогуле што-небудзь? Нема. А тут без гэтага, без факела нічога не бачу. Так, а мне патрэбна вось гэта адабраць сабе, ну. Бо зараз, ага, так не паем. Так. Трэба будзе да пайсці. Боже, яшчэ кава. Колькі тут усяго, вы разумееце? Дык тут можна жыць. Так, тут усё, тут я прайшоўся. Так, сюды. Туалеты зразумел. О. Так, сметник. Пусто. Аптечка. Повязка. Антибиотики все есть. Добро. Спортивная, няхай. Тканіна будзе. З туалету дастаць усю воду, як заўсёды. Звычайна, калі ў выжывачы вось так вось лазіш на кукішках, што-небудзь знайдзеш. А тут папера. Яшчэ салодкія. Батончыкі. Так. О. Это мне зараз не трэба. Гэта я забяру. Драўляныя. Колькі ежы. О, как столькі было у выжывачы. Вы нават не уяўляеце. Палічка. Ну вось ізноўку, бляха. А інструменту-то нема, я сюды не залезу. Так і ведаў. Лому нема, і шафа апынецца зачынена. Папера не патрэбная мне, папера больш.
О, спальник. Спальник нам потребен, каб начаваць можна было где заўгодна. Разумеется, то бок не толькі на ложку, у той там нейкім доме і так далей, можна просто ў пячору. Будзе ўжо адпачываць. Так, ну что? Ну, мы тут скончылі, насамрэч, усё аблуталі. Ці на мне не падабаецца толькі тое, што ось так ось лепей. Газіроўку. О, ліхтар. Амаль што забыўся на ліхтар. Добра. Што тут у нас у ліхтары маецца? О, усё. Ліхтар заправілі. Пусто. Ліхтар заправілі. О, лятаюць паскуды. Чорнае. Пер'яў далі ці не далі? А, ні халеры не далі. Так, па-першае, мне патрэбна вось гэта. Кішкі. Кішкі таксама ж патрэбна. Давай. І мы ўжо пабяжым да сівой маці. Што ты стаміўся, замёрз? Ляха-муха. Трэба неяк усё ж такі гэта усё сабраць. О, і вецер сціх. Супер. Просто. Too heavy. Не ный. Мы спокойно дойдем зараз до сівой маці, все там приготовим. На вечеру собі. А все, что знайшлі з ежы, вось гэтай ось у банках, ці ў батончыках, так. Гэта нам все прыдасца, каб запомніць халадзільнік для маці. Так, самі это мы будем есці просто ось аленіну. Самае якаснае мяска, калі што. Вось. А маці пакіне усе гэтыя кансервы, батончыкі, персікі і гэтак далей. Скуру, конечно ж, і кішкі мы ўсё гэта высушым зараз. Каб можна было і нагавіцы, і боты зрабіць. А? Супер выдатна. Адзінае, што не хапае лому. Лому не хапае капец як. Просто капец як не хапае лому. І мне падаецца, трэба яшчэ з маці пагаварыць, правда ж? Бо яна там нешта нас прасіла зрабіць вось на гэтай паліўнай станцыі. Глядзіце, як атмасферна. Класна ж выглядае гульня, правда? Нягледзячы на ўсё асяроддзе зробленае вуглавата там і нібы неакуратна, насамрэч. Птушкі паюць, нешта там зязюліць, нешта крычыць, нешта ваўчыць і ўсё такое. Ну, класная гульня. Як на мой густ. Так, гэта сюды, гэта таксама сюды, усе астатнія мне патрэбныя. Пайшлі. Пайшлі да маці. Так, па-першае, так, там на кухню. Нам на кухню. І трэба распаліць вогнішча. Скінуў усе дровы, бляха, і трэба распаліць зараз. Вось жа ж дурны. Так. А ты мне зараз не аддасі гэтага? А вось гэта ты мне аддасі, так? Дзіўна. І гэта аддасі. Добра. Хадзем. Все тут налево. Так, толькі не кару, калі ласачка.
Толькі не карву, карву трэба эканоміць. Come on. Come on. Не нервуйся, спокойно. О. Нормально. Так, готовать. Готовим мяско. И это готовим. Это откинем пока что. Ту-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду. Так, по-перше, чому гэта я не могу вось гэта дадаць на плиту? Ось так. И сюда. Двадцать 22 хвилины, так, а ўсё астатняе па 40 павінна быць, так і ёсць. Бо гэты кавалак маленечкі быў. О, все, супер. У холодильник езжу. ЕРП закинем. Консервы закинем. Конечно, чипсы усялякие. Батончики. Корм для собак. Персики. Шоколад. Так. Ого. Мы наполнили, правда ж? Наполнили так. А мы все зрабілі для яе. А ну отдай все лишнее. Не отдаси. И она все себе забрала. Собака такая старая. Отдай. Вот ты какая, вы разумеете? Усё себе заграбла. Усё. Все, что можно было. Усё отобрали. Сюды. Еще не готовая. Это 35 хвилин. Это сюды, это сюды. Так. Ем газировку. И потом пойдем уже до маці. Правда ж, правда ж. Почакали, забрали. I'm gonna have to leave something behind. Та не переживай, зараз усе наємося і вот так далі. Пойдем зараз кинем гэта пад дзверы. Вось сюди, каб яно бяспечна тут. Раз, два, три, 4, 5, 6. О, все. Усё. Зараз кинем яшчэ скуру разом з кішкамі. Толькі ў гэтым выпадку вось сюды ўжо будзем кідаць. Ага, вось сюды. Супер. Ну і глядзіце, у нас уже 88, а кішкі яшчэ не высохлі. Ну, трэба ж паразмаўляць з маці, правда? Сівою. Давайте гэта і зробім зараз. О, там быў хлопча адзін, не твой муж? Was an old man. Glasses, big beard, walking stick. He seemed a little odd. Doesn't sound like anyone from Milton. Most of the elderly have gone. Or died. I'm the only one left. The only one from the old days. The old man outside of town, Methuselah. He said he'd seen other people walking towards Milton. Other outsiders? It's possible. Where would they be? Maybe my friend was with them.
If they were outsiders, they might have stayed in the old schoolhouse. In the months after the quakes, people used to Школы, huddle я не there for the памятаю warmth of школы the тут. school's old coal burner. Rare outsider coming through Milton might stay there the night. If your friend came through Milton, chances are she ended up there. Ну-ка, що там по сябровці мою? Have you been able to remember anything else about that night? Anything that might help me find my friend? I'm back in that night. Wind howling. Voices passing through town. I can hear them. Just outside the window. It's windy, but the voices carry. They are yelling. Her voice, it passes through town. She's running. She's alone, calling for help. But no one comes. Why didn't anyone help her? Yes. Why didn't they? They should have. They should have found her before it was too late. Anything else you can remember might help. They said men came from the tunnel. What about the tunnel? The only way out of Milton. The only way through the mountains. It's the only way she could have gone. Мужик, бери стрельбу. Бери, кажу, ружо. Маті, отдай ружье. Чуєш, ні? Дай стрельбу. Я нікого не покрижу. Ну так, пару-тройку волков. Магчыма, медведя. Так. Што ў нас? Па-першае, гэта ноч пачынаецца, правда ж? Па-другое, сівая маці уважае, што ў тунэлі, які вядзе з Мілтона, штосьці там адбылося. Гэта можна будзе паглядзець, калі ў нас будзе дзень. Правда ж? Правда ж. А, глядзіш ты. Тыя кнігі, якія мы знайшлі, яны чамусьці сюды трапілі. А чаму? Просто так. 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 Што мы можам зрабіць яшчэ перад тым, як ісці спаць? Па-першае, скінуць усё лішняе, каб не адрывала нам рукі. Тут за лішніх 3. Тут вось гэта за лішняе ўсё. Гэта няхай застаецца. Вось гэта можна скінуць, таму што ў нас поўная халера, у нас столькі ежы. Так, гэта зразумела. Потым тут у нас, усё перамясціць сюды. Гэта мы не чапаем, гэта таксама не чапаем. Гэта ў нас дае адразу буст па ХП, але потым стомленасць, а гэта нам аднаўляе поўнасцю стаміну. Каб мы маглі дайсці куды-небудзь, куды нам патрэбна. Тут запасы гэтае перакінуць, гэта зрабіць. Зараз мы ўсё гэта падчысцім. Гэта яшчэ скінуць, я забыўся. Так, наступнае што? Штосьці можам зрабіць? Можам. 2, супер. Так, давайте глянем, што у нас тут. А я тут скуры сушу. А пры гэтым мяне няма як зрабіць тую адзежу? Ды на што ж вы мяне, паскуды, так? Так, гэта трэба ісці зноўку да мужика таго, правда ж? І глядзець, што ў нас там ёсць. Ну, калі так. Так, паспрабуем. Паспрабуем паспаць 9 гадзін да раніцы. Атрымалася? Амаль што.
Jeszcze noc, prawda? Nie, ja tak nie wyjду. Треба ось запалити. Ліхтар наш. Ось сюди. Так, заходим. Зараз. Тут уже ось буде світати. Так, ходім. Так, один у той бок, коли ми йшли, там був вовк, який загриз оленя, коли що, пам'ятаєте? Сподіваюся, що пам'ятаєте. Тому, магчыма, трошки небяспечна будзе. Придаўся бы факел. До речі. Слухайте, а навошта я стільки ежі з собою тягаю? Треба було скинути всю матері. Добре, вернемся скину. Бо мені подається... О, так. Коли ось так яны ляцяць кромкачы гэтага, гэта азначае, што будзе хутка змена надвор'я. Ведаеце што? Я тут узгадаў. На турбазе, аб якой я вам узгадваў, там таксама можа быць інструмент. Нож. Давайте пойдзем зараз туды, а потым вернемся ў аўтобус, які там у тунэлі. Не бачу я ваўка пакуль. Да рэчы, я тут не абходзіў, а тут таксама можа быць яшчэ лут трошкі. Так, что за машина? Две сметницы. Так, там ничего, а тут... Антисептик. 20-та скриня. О! Яшчэ трошечки маецца у нас. Wonder if I can drop any of this gear. Да хоронить. Спокойней. Так. Повідомлення ніяке висить. У зв'язку з нещодавартими средствами занятими подальшому не може видаватися використання зони альпінізму в межах парку. Крім цього, недавно технічна активність у небезпечному конкретах і так далі. До цього, будь ласка, дотриматися від використання спеціальних зон альпінізму в парку і так далі. Добре, будемо мати на увазі. Так. Looks like a new day is dawning. О. Это история великого медведя. Гэтай выспе, дзе мы знаходзімся зараз. Калі цікава... Ой, чекай, взять. Конечно, взять. Калі цікава, на паузу поставить, почитайте. Так, о, узірок. Добре. Так, кава. Кава, печ. Слухайте, а тут холодно.
Одежды не хапае мне. What have we here? Надто мне одежды не хапае. Так, скинуть гэта непатрэбнае. Чаму? Каптур маецца нейкі. А на што мне гэты каптур? Хто мне растлумачыць? Добра. Ну, што я могу сказаць? Інструменту няма? Няма. Ваўкі ёсць. Будзем неяк трываць, праўда ж? Ой. Так, ні ножа, ні лома, ні ножоўкі. Нічога кориснага. Толькі 2 тапары. Да і тыя без затачнога Need to find каменю. some place to escape this cold. Ай, патрываеш, не перажывай, зараз сонейка ўзыдзе, будзе цёпла. І ні халеры няма. О, бачыце, якая прыгажосць уперадзе. Ну класна, мне падабаецца. Вось тут можна зачапіць трос і спусціцца вось туды. Трошкі даследаваць вось гэтую вось частіну. Так, в такім выпадку, ну што, ідзем да гэтага аўтобуса, які мы бачылі на мапе. А тым часам холод нармалёва так узяўся. So cold. Супакойся, ты зараз пойдзем гарбаты сабе зробім. Все будзе добра. Халадно яму. Waste the damn time. Добра, схапілася. That did it. Паліва. Ёсць у нас вуголь. Не, вуголь нам не патрэбен. «14 хвилин». Да ёлы-палы. Треба палку знести хоць якую. Эй, хоть одна галинка. Тише, что ты кричишь? О, ось она. Это ж треба так, а? 13 хвилин і 6. О, інша справа. Зараз трохи приграємося тут. О, нормальово. І все. Можна йти? Ні. Як ми тут відчуваємо себе? Одразу -3. Алера, ясно. Ти погляди на гэта, а? Ну як тут? Ой. Температура паветра пакуль што 1. Адчуваецца нібы 11. Колькі гэта яшчэ 2 хвіліны, Болеслав, правда?
Усё? Зразумеў, гэта ў нас вось тут. Так. У такім выпадку трэба будзе пачакаць 1 гадзіну, каб сагрэцца. Всё, пайшлі адсюль. Пашлі да тунелю. Галінкі трэба збіраць. Я памятаю, што у выжывачы тут з'яўляецца мядзведзь, канешне, з гэтай лакацыі. Бывае. А ці ён тут бывае, ці не? Там я чуў курапаткі. Квохкаюць. А у мяне няма лука і стрэлаў няма. Гульня, ты мне нават не даеш чамусьці. Як зрабіць? Так, труп. Нейкі труп. What happened here? Помаранчевае адзенне нейкае. Валізка. Так, чакай. А ну сюды. Гэта, зразумела, 20-е, гэта аб'ява, гэта гісторыя, а вось гэта транспартна-накладная турмы. 15 асобаў нейкіх везлі ў турму. Cold is making my head feel thick. Болеспаталяльная. Всё. Нічога больш. Все... Что? Непохитная? Карацей, прочитали некое слово, и зараз треба бегче назад до сівої маці. Ну, побегли. Ці ёсць сэнс да гэтага хлопца? Не, нема сэнсу. Там я ўсё, што трэба было. Я все взял. Ходит, глядите, волк. Сярод гэтых камелёў. И олень недалёка ад яго. Трошки подморозимся, пакуль дойдем, але ўсё ж таки не так ужо і шмат. Нам будзе холодно насамрэч. Слухайте, няма ні адзежы, ні інструменту. Але ж это ўсё з'явіцца. Калі нам дадуць магчымасць. Аддай стрэльбу, старая цётка. Навошта я на ёй? Ужо вые, паскуда.
Так, а скуль тут в этой окромка живет? Чекаю, там что, был труп некий? Ні, не було. Гляди, жре. А? Бачиш? Оленя жре. Собака. Холодно, сидите. О, перья заявились. Что у нас тут? 2 килограмма придастся. Скура? Кишки. Боже, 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 трачу хп. Все, лучше до сього маці. Нема чого тут стоять. Греться і обновлять хп. О, зупа. Так. Бабуня. Мне тут оленю. Так. Кишки есть. О. Это есть. Сюда есть. Добро. Мы королей насушили. Яны ж трусики, яны ж усе астатние. Давай, ну, куда ж ты тут тыцкаешься? Я сподіваюся, ты мне стрельбу отдаси. Суп. Ну, давай суп. Что там суп? Must be losing my mind. Smells like food cooking in here. It's been a while since Grey Mother had anyone to make meals for. Please, take some soup before you go. Вы на меня выгоняете, что? Thank you. That's really very kind. Did you find it? It was there, like you said. And your friend? No sign of her. The tunnel's blocked. Looks like maybe an avalanche. But I think she got through before that happened. If the tunnel is blocked, that's the end for Grey Mother. So the tunnel is the only way through the mountains? No. Not the only way through, but my only way through. Шкода. She was there at the tunnel. At the bus. I'm sure of it. You think she passed through the tunnel? I'm not sure. But she was there. She left me a sign. A word. Perseverance. A word from the old days. Why would she write that? She's telling me she won't give up. Or maybe reminding you not to. Why write such a long name, though? It has to mean something more. Why? Because you mean so much to her? Because she wrote it in blood. I seem to recall a town somewhere up north, far. What was it called? That's it. Perseverance Mills. Old logging and mill town used to be an important place. Now it's mostly dead, like Milton. Maybe she's pointing you there. Perseverance Mills. How do I get there? By car, before the quakes, when the roads were clear. Looks like I'm on foot. That will be a long road. I'm starting to get pretty worried about my friend. There's only one thing left to be done. You need to put her to rest. Put her to... I'm not giving up yet. I remember something. A farmhouse Я там on the был. other side of town. That night, the memories are confused, but somehow I remember the farmhouse. You'll find a key to a safety deposit box somewhere in there.
go to the bank and bring me the box that matches the key. Then you'll understand what happened to her. Wait. Farm? Bank? What's this have to do with my friend? They left her, didn't they? She needed help, and they let her go. This is how we make it right. I don't understand. In the bank. You'll find the answers. Now go. Посилає нас маці до банку. Все правда цікаво. Что там у нас еще мається по їжі? Нічого. Супчик. Так. Цікаво. Суп ми потім ще собі погреємо і може потім з'їдемо. Все, так. Випіть, бо у нас доволі шмат. Треба гэтую їжу скинуть, чекайте. Бо у нас занадто шмат ваги, яку ми з собою носимо. Нормальово, тільки зараз зауважу, що воно тут валялося. Додать треба ще палива? Ага. Ну добре. І продуктів так само додати. Пошли додому, пошли. Скільки нам треба додати? А нам не пише кольки? До 20 тисяч калорій? Ого. І палива. Ну, це зрозуміло. Ну, в таким випадку що? Давай насыпем все, что мы себе отобрали. Один я только это заставил. Сюда ходи. О, зовсім трошечки зосталось, добре. Ну і, конечно ж, зараз скинемо все ще сюди. Нормальово ж, правда? Нормальово. Так. Треба трапити у банк, правда ж? Банк, гэта ось гэта. Milton Credit Union. І мне потрібен був ключ, коли я не помиляюся. Where would they hide the combination for this vault? Ось тут. Locked. Can't get in here yet. Я ще раз, яка тут Locked. повинна? Can't What? get in here yet. Код. Треба йти, мені подається, ось у той дом. Пам'ятаєте? Був якийсь з флагом канадським. І він вон там знаходиться. Ти вовк тут валендується. Пам'ятаєш мене, собака? Пошта. Так, не той, все не тое. Чекай, а де дом? Ось він. Не зауважив одразу. Він був зачинений, ці ні? Стара мені дала ключ від гэтага дому. І я чомусь цього разу гэта не зрозумів. Потім, все потім. Треба кожний куточок тут перевірити. Бо коли дом був закритий, то і лута повинна бути їм шмат, правда ж? О,
Бачите, знайшов консервний нож. Ужо буду менше губляць у консервах, калі буду адчыняць іх. Добра, добра. Холодильник Wonder if пусты. this is any О, good to eat. няблага. Няблага. Запалкі знайшліся нават яшчэ, ды кавалак рыбы. Так. Тут усё, правда? Ідзем далей. Шафа. Супер. О, глядзіце. Мяняем. О, якая прыемнасць, да. 2 градуса ажно. Разарваць гэта на 2 тканіны. Чаму гэта насіць яшчэ? Не варта яно гэтага. Тут у кутах нічога нема. Так, як заўсёды усю воду сабраць? Тут нічога нема. Так, палічак нема. Шкарпеты маюцца затое. О, няблага, набор для шытва. Гэта добра. Газіроўка таксама добра. Так, што у нас яшчэ? Кніга, ўсё гэта прыдасца. Is it food or... Чакай, запіску прапусціў. Код. 19:30:08. Так. Вставай, давай. Хлопче, там у нас нічога нема пад гэтым ложкам, не? Нема. Так, мы знайшлі камбінацыю. Трэба... Чакай. Як гэта я? Hope nobody needs this anymore. Як гэта я прыйшоў міма гэтага? Ну. О, штанцы нармалёвыя знайшліся адразу. О. Ну, спартыўнае такое сабе. Так. Адразу сюды. 0,3, 0,5, 0,8. Апранаем. Гэта мы разбіраем, каб нічога не насіць лішняга. Так, і апошняе разабралі. Другое, так, у нас тут 0,4 яно дае, а гэта 0,5. Вось гэта яно 0,5 будзе даваць, а во гэта 0,8. Таму 0,5 у нас уже маецца. Гэта у нас... Разбираем. Вось гэта разбираем. Так. Пальчатки і ўсё астатняе. Так, гэта мы разбираем. І гэта таксама нам скора патрэбна. Скарпэткі спартыўныя разабраць. І вось гэтыя таксама. Разабраць шкарпэты гэтыя. Яшчэ нешта ёсць? А, вось гэта ёсць, бо ваўняная, прабачце, ваўняная ёсць яшчэ, ну, разабраць. Добра, так.
Тут у нас што засталося? Красоўкі, красоўкі потым. А гэта адразу апранулі. Ай, малайчынка. О, 13. Супер. О, як цёпленька адзета, а? Як бабушка прапанавала. Разумееце? Бабуля што кепскага падкажа? Не, канешне. Толькі добрае. Так, ідзем да банку. У нас ёсць ужо камбінацыя. Ідзем да банку. Бо ўжо хутка ноч. А нам трэба яшчэ паспець усё там зрабіць. Ось адразу да гэтага сховішча. Ось так. Бля. 19. Чакай. 19:30:08. Сюди 19. Калі што, я мог бы падабраць. Мне гэтыя вось ваши паведамлення не патрэбны. І 08 яшчэ. Адчыняем. Супер. Лутаем усё, што тут маецца. Хаця тут апроч папера нічога і не павінна быць. Толькі папера. Пустыя нават ёсць. Няхай. Кніжкі прыдадуцца. Кніжкі прыдадуцца, бо маці 20 у нас ёсць. This stuff will come in handy. О, вось гэта добра. Лупа гэта нам замена запалкам, калі погода, калі надвор'е яснае, разумееце? Сёма мы таксама адчыняем. Чаму там лома не было? 15 яшчэ трэба знайсці. Мы ключик не знайшлі. This will come in handy. Тринадцатая и 15 засталіся у нас. Ну што, вяртаемся да сівой маці ці як? Што у нас там па... Фермерскі будынак. Так. Холера, бляха. Так, ці мы на ферму паспеем зараз, ці не паспеем? Паспеем, чаму не? Кромкачы ляцяць. Ну, высока і далёка, гэта азначае, што трошачкі толькі надвор'е зменіцца. Так, газіроўкі папіць. Там злева нехто ходзіць. Ну, калі што ў мяне ёсць для цябе тут. Собака, я тебе застрелю. Ведаешь? Гаркни только мне еще раз. Бежит собака. Не рычи. Пес. Блохастая тварь. Просто. Волчина. Слухайте, може, конечно, мяне адразу напужаўся. Але тое, што ён на мяне бег, рыкаючы, гэта, канешне, кепскі знак быў. Так, мы там были, мы все поглядели там.
У нас тільки застався дом. Давайте подбежим, а то... Волчиная собака там ходит. Это что такое? Аскуль, тут кров з'явилася уже. Я ж не была. That's a bad sign. Сюжет. That scarf wrapped around your arm. Where'd you get it? You're never gonna find her. What did you do to my friend? We burned them all, you know, in the old school. It was so easy. We just shoved them in there and locked the door. You monsters. It just happened. All the lights went out, damn bus lost control and crashed into the tunnel. Brought the roof down on us. Barely crawled out of there alive. Hell, some didn't. People all hanging around trying to get warm after the power went out. All huddled together, scared and freezing. Oh man, I would like to have seen that. But we sure warmed them up. You're a bastard. That's about right. We put them all in the old schoolhouse so we could keep an eye on them. And then something happened to the lights. The power. It was like sparks everywhere and then fire. Your scarf lady found us while the school was burning. She tried to help get them out, but it was already too late. Smoke already did them in. She fought like hell to try and get him out. She stuck a knife or a screwdriver, I'm not sure, into one of our guys. Cut me, too. And then ran out into the blizzard. Where did you see her after that? You want to know about your lady? Help me first. Damn it, tell me where she is. We caught up, but she's a fiery one. Still had the knife. Yeah. Got me real good, you can see. We tried to stop her, but she ended up on the bus. Somehow, she was small enough to crawl through the crushed part. She got away. Whatever good it's gonna do her. If you so much as hurt... We barely clipped her wings. She wasn't hurt too bad. Not hurt too bad. All right, she was bleeding. A bit. No way out of here now. The roads are all blocked. You'll never find her. You have no idea how stubborn I am. I told you what I know. Are you gonna help me or what? Pull this knife out of me. It's stuck in deep, and I can't feel anything below my waist. I need it out. You go after the Питання у old нього. lady in the house, too? As well as letting those people in the school burn to death? Hey, you think they put me on that bus for my good behavior? That's the bus to Black Rock. Black Rock?
Yeah, you know. Black Rock Federal Pen. Where they put the worst of the bad people. The bad people, bad people. People too bad for the mainland. It's like an old penal colony or some damn thing. They know there's no easy way for us to get back. Imagine how lucky you are. All those people in Milton, scared, dying, and you getting to live. You don't deserve help. But here. Oh! Whew. Oh, that's better. Now, I'll just sit here for a while. I think I'm warming up. Да-да-да, конечно, відомо ж. Гопс, його звали Лом! Ні, його звали Гопс, а я Лом знайшов, коли. Супер. Так, бабки не потрібні мені? Ні. Ось і на 15. Зосталось тільки ще 13. Добре, добре, добре. Ну що ж, мені подається, то, що гэты чоловік, нехай собі і не дуже добре нам розпівав, і оно нормально так відчиняє нам, приоткриває, мабуть, You might have to drop some головну gear. історію. Правда ж. Это мы все понесем додому силой маті. Вось. Короче, наша сяброўка збегла. Мне падаецца, мы хутка пойдзем за ёю услед. Вось. Зараз я трохи долутаю гэтую хаціну. Мне падаецца, тут трэба нам будзе застацца пераначаваць. Правда ж. Вось, а працягнем мы ўжо у наступным рахунак за камунальныя паслугі. 1256 доляраў быў вінен гэты фермер за камуналку. Супер. Ваду забярам, батончык забярам. Так, тут нічога няма. Ну, на бягучы момант мы скончым гэтую серыю. Дзякуем вялікі за ўвагу. Спадзяюся, што сюжэт вам падабаецца, і вы таксама, як і я, трошкі хвалюеце за гэтую дзяўчыну, якую нам трэба знайсці і дапамагчы ей. А на бягучы момант з гэтым усё. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі сустрэнемся ў наступнай частцы, якая будзе хутка, хіба што ў пятніцу, хутчэй за ўсё. Вось, і ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал. Да пабачэння.